Такі Мгм. позаэфірны. Побач з намі Алесь Міхалевіч, шаноўнае гаспадарства, юрыст, адвакат Чэшскай палаты адвакатаў і, дарэчы, кандыдат у прэзідэнты Рэспублікі Беларусь на выбарах 2010 года. Алесь, навошта было вось гэтае Рабіцца гэтым прэзідэнцтва? кандыдатам. Ну, па-першае, мусіць быць палітычны працэс, нармальны палітычны працэс. Ідэя агульна ў мяне пачаткова была такая, што я хацеў пасля зняцца і падтрымаць Александра Мілінкевіча, які ў выніку не пайшоў. Александр Мілінкевіч перад гэтым на выбарах быў адзіным кандыдатам, у яго быў вялікі аўтарытэт. Я быў маладым Прабач, актывістам. у шостым годзе. У шостым У шостым годзе, годзе. так. У 10-м годзе мне было 35 гадоў, так што я быў самым маладым кандыдатам, адным з самых маладых кандыдатаў. Мяне яшчэ называлі кіндер-сюрпрыз, ён выйшаў невядома адкуль. Ну, ідэя была зрабіць кампанію, паказаць наяўнасць каманды, наяўнасць праграмы. У меня была вельмі добрая праграма, вельмі прафесійная каманда, і пасля зняцца пад Александра Мілінкевіча. Ну, але так атрымалася, як атрымалася, так што давялося ісці, аб чым абсалютна не шкадую, хаця, канешне, гэта маё жыццё проста перавярнула цалкам. Давайте нагадаем, як у 10 Як перавярнула? Это перавярнула так, што я стаў спачатку палітвязням, а пасля таго, як мяне выпусцілі мяне таму, што я пагадзіўся дастаткова хутка, праз 2 месяцы мяне выпусцілі, бо я падпісаў дамову і згоду на супрацу з КДБ. Пасля ў Беларусі, знаходзячыся ў Беларусі, я правёў прэс-канферэнцыю, пра гэта распавёў, адмовіўся ад супрацы і таксама распавёў пра тыя катаванні, якія адносінах да нас прымянялі. І пасля гэтага вымушаны быў з'ехаць з Беларусі і з 2011 по 2015 быў в эміграцыі в Чэхіі, адкуль пасля ў 15 годзе вярнуўся, мяне арыштавалі, але ўжо вызвалілі, бо тады на той момант не было ніводнага палітвязня, і я ведаў, што дзеля мяне не будуць рабіць такую катэгорыю аднаго палітвязня, калі толькі я. Так? Ау, ау, Таму вау. як бы маё жыццё змянілася вельмі кардынальна, але, як я ўжо сказаў, аб чым не шкадую. Тады, безумоўна, для мяне это все было вельмі новым і як бы не проста новым, але гэта быў капітальны стрэс, як в прынцыпе для ўсіх людзей, якія з'язджалі в эміграцыю, не збіраючыся гэтага рабіць. Ну, вы зараз так з'яўляецеся экспертам у гэтай галіне, у тым, як эміграваць, як абараняцца, як сябе ахоўваць і захоўваць у замежжы ад Адвакат Беларусі. Чэшскай палаты адвакатаў, Так. дарэчы. Пытанне, давайте, пакуль мы закранулі пра супрацу з КГБ, пра тое, што вы пра гэта распавялі пасля на прэс-канферэнцыі, ці вы адразу вырашылі, што вы пра гэта будзеце казаць, што вы адмовіліся, і казаць, што гэта было, ці гэта было такое ўжо рашэнне, ну, не ведаю, мабыць, эмацыйнае І на што свабодзе? такое супраца з КДБ? Што прапануеце? Я, на вялікі жаль, не вельмі ведаю, што такое супраца з КДБ, ці, на шчасце, не вельмі ведаю, бо я не паспеў напісаць ніводнага даноса. І я з самага пачатку, паколькі я займаўся даследаваннямі і ведаў вельмі шмат апазіцыйных дзеячоў з Чэхіі, Славаччыны, Польшы, Венгрыі, ну, то я ведаў як асноўны механізм падпісаць супрацу, выйсці і ўсім пра гэта распавесці, в ідэале увогуле сказаць пра гэта ў прэсу, для таго, каб проста гэта перакрэсліць назаўсёды. Таму калі як бы мне было прапанавана, што або ты сядзіш вельмі доўга і упарта, або ты падпісваеш і адразу ж назаўтра ж будзеш вольны, ну, я, не задумваючыся, скажем так, доўга не задумваючыся, на гэта пагадзіўся. Таму гэты механізм проста я ведаў і з самага пачатку збіраўся менавіта так зрабіць, і думаю, што гэты механізм вельмі важны, таму што часта немагчыма увогуле адмовіць, паколькі ты знаходзішся ў іх у лапах, так, яны з табой могуць рабіць все, што Всё, што заўгодна. заўгодна. А момант, калі ты выходзіш на свабоду, ты уже свабодны чалавек, нават калі ты знаходзішся ў Беларусі, па меншай меры на той момант увага журналістаў была проста велізарная. А што бы вы параілі людзям, на якіх зараз ціснуць? То бок зараз на вялікую колькасць беларусаў іх як да супрацы, я не ведаю, заклікаюць ці ціснуць, каб яны далучыліся. Вось што дакладна не трэба рабіць, калі ты ў Беларусі ці калі ты па-за межамі? Вот як? Ну, перш за ўсё, калі ты па-за межамі, увогуле паведамляйце пра гэта ў прэсу, паведамляйце пра гэта ў свой фейсбук і 100% заўсёды паведамляйце ў праваабарончы цэнтр «Вясна». У нас ёсць моцная незалежная арганізацыя, прызнаная, у нас ёсць свой нобелеўскі лаўрэат, і паведамляйце ў гэту арганізацыю, каб яна проста пра гэта шырока. паведаміла. Калі казаць пра Беларусь, ну, тут нашмат больш складана, таму што людзі знаходзяцца ва ўмовах, калі на іх можна ціснуць, у іх побач бацькі, кагосьці можна пасадзіць, у любога чалавека можна пасадзіць. Калі ёсць чалавек, артыкул у Беларусі заўсёды знойдзецца, так? Таму як бы тут іншая гісторыя, але калі вы гатовы з'язджаць, ну, то перш за ўсё зрабіце так, каб быць на свабодзе і мець магчымасць з'ехаць. Калі вы з'язджаеце, адразу, не задумваючыся, скажем, не чакаючы, паведамляйце пра гэта ў прэсу, просто каб немагчыма было вас шантажаваць. Бо як працуе механізм? Вы штосьці падпісалі, з вас адразу папрасілі нейкія звесткі, якія ўжо вас могуць кампраметаваць, што вы пра кагосьці, пра сяброў штосьці распавялі і так далей. І фактычна вот крок за крокам з вас робяць абсалютна лаяльнага чалавека, які гатовы пастаўляць любую інфармацыю. На любым этапе, чым раней вы пра гэта скажаце, тым раней гэта все закончыцца. Зразумела. А напрыклад, вяртаемся ў 2010 год. А ці была надзея і увогуле уяўлялі ці вы маштаб пратэстаў? Десяткі тысяч чалавек тады выйшлі у 10-м годзе. Ці верылі вы ў тое, што столькі людзей выйдзе, і ці гэта было шмат ці не шмат? Ці чакалі ўвогуле, што будуць пратэсты? Я ведаў, што будуць пратэсты. Трэба проста сказаць мой бэкграунд, мой, адкуль я взяўся. Так, я быў актывістам Беларускага народнага фронта з 93 -го года, 92, 93 -го года. Таму я на той момант, калі быў кандыдатам у прэзідэнты, ўжо некалькі разоў сядзеў на сутках. У мяне было ўжо шмат адміністратыўных судзімасцяў. Я ведаў, што такое. Я арганізоўваў пратэсты, арганізоўваў акцыі. Таму як бы, дарэчы, першая антылукашэнкаўская акцыя была арганізавана мной яшчэ з групай студэнтаў. Яна называлася «Дзякуй прэзідэнту за хлеб і малако». Гэта быў 94 год, калі мы дзякавалі Лукашэнку за падвышэнне цэнаў два разы на хлеб і малако, які пры тым, што Лукашэнка абіраўся як чалавек, які абяцаў ніколі не што цэны ніколі не будуць павышацца. І літаральна праз пару тыдняў вот такое было падвышэнне. Таму як бы для мяне гэта было абсалютна натуральным, што будуць акцыі пратэста. У той жа самы час я цудоўна ведаў, што гэтыя акцыі не будуць звышмасавымі, і я лічу, што, нягледзячы на гэтыя десяткі тысяч, яны, безумоўна, ніяк не ідуць у параўнанне з пратэстамі 2020 года. Таму як бы трэба ўзгадаць, што 10-ы год — гэта найвышэйшы ўзровень эканамічнага, скажем, узроўня жыцця беларусаў, калі скажем, все сацыялагічныя даследаванні паказвалі, што беларусы звыш задаволены сваім матэрыяльным узроўнем, што все гавораць, што в апошнія гады мы пачалі жыць лепш. Таму гэта былі пратэсты больш пра пытанні, скажем так, это былі пратэсты пра пытанне выбараў, пра пытанні таго, каб наш голас быў улічаны. А мы разумеем, што калі гэта все працуе без эканомікі, ну, вельмі цяжка зрабіць так, каб гэта ўзняло ўсё грамадства. А ці тады падобныя, напрыклад, 10 пратэсты 10-х і да 20-х, бо таксама людзі выходзілі ж не за тое, што ў них няма у лядоўні чагосьці, а выходзілі з-за таго, што яны былі не згодныя Я з думаю, што заўсёды людзі выходзяць не якраз не в чыстым выглядзе па эканамічных прычынах, але эканамічныя прычыны заўсёды таксама маюць вельмі, вельмі вялікае значэнне. Ці яны падобныя? Канешне, падобныя. І таксама, калі я быў праз першы тыдзень на самай масавай акцыі, хіба, каля стэллы у 20-м годзе, я бачыў там у тым ліку практычна тых людзей, якія былі в 10-м годзе, ну, але было вельмі шмат новых людзей, якія ў 10-м годзе не пратэставалі. Плюс 10 гадоў гэта все ж таки вырасла зусім іншае пакаленне, вырасла вельмі, вельмі, вельмі шмат моладзі. І таксама мы мусім разумець, што сацыяльныя сеткі, магчымасць самаарганізацыі, там, тэлеграм, інтэрнэт просто развіўся, ну, просто меў зусім, зусім іншы ўплыў, чым у 2010 годзе. А вось глядзіце, з вашым досведам, я так разумею, вы назіралі, што адбываецца прадвыбарная кампанія ў 2020 годзе. Ці разумелі вы, што адбудзецца пасля? Так, я Вось лета, напрыклад, вы назіраеце за ўсім, што адбываецца, і вашыя прагнозы на той час? Мае прагнозы на той час прыблізна на ўзроўні тых падзеяў, калі быў затрыманы Ціханаўскі. Я сказаў, у мяне была і ёсць моя юрыдычная фірма, на юрыдычны бізнес, і на той момант у мяне было некалькі супрацоўнікаў у Беларусі. Я вот пасля затрымання Сяргея Ціханоўскага ўсім сказаў, што ў нас недзе каля года на тое, каб спакаваць валізы і з'ехаць, таму што будуць вялікія пратэсты і будзе вельмі сур'ёзная зачыстка. Скажем, з майго пункту гледжання, в 2010 годзе, калі некалькі десяткаў тысяч чалавек выйшлі на пратэсты і калі нас было некалькі кандыдатаў, Лукашенко абсалютна неадэкватна адрэагаваў. То есть ён настолькі спужаўся гэтых десяткаў тысяч, што я цудоўна разумеў, што калі выйдзе істотна больш, скажем, нам, беларускаму грамадству, прыляціць вельмі, вельмі сур'ёзна, что ён просто спужаецца зноў, ён просто пачне прэвентыўныя зачысткі і так далей. А ўжо само па сабе развіццё падзеяў пачатку 20 показывала, что пратэсты будуць больш маштабнымі. Я, безумоўна, не чакаў таго, что я пабачыў в першыя дні і праз тыдзень пасля выбараў, так, але як бы я ведаў, что як бы рэакцыя, на жаль, будзе страшэнная. Вельмі страшная частка пратэстаў і затрыманняў — гэта тое, што адбываецца з людзьмі ў СІЗА і там на Акрэсціна, напрыклад. Гэта катаванні. Вы яшчэ ў 10-м годзе паведамілі пра гэтыя катаванні і, мабыць, былі аднім з першых, хто пра гэта казаў. Чаму у беларускага грамадства няма вось гэтай такой памяці гэтых катаванняў ці палітычнай памяці, і людзі кожны раз, калі гэта атрымліваецца, калі гэта здараецца з людзьмі, гэтыя катаванні, яны не вераць? Калі выходзілі людзі ў 20-м с Акрэсціна, яны кажуць: Ну, так, мы вельмі, вельмі шкада, што гэта было, але ў гэта нельга было паверыць, немагчыма было паверыць». Ну, але яшчэ ў 2010 годзе, калі в 11 годзе, калі я пра это паведаміў, мне вельмі шмат вельмі інтэлігентных людзей казалі: «Ну, Міхалевич, ну ты ж прыдумаў, ну не маглі там так збіваць, не маглі там рабіць гэта» і все такое. І ў 20-м годзе тое было вельмі падобна, калі людзі не верылі. Я памятаю, калі распавядалі: «О, гэта не беларусы, гэта прывезлі кагосьці з-за меж, гэта расейцы там ці яшчэ нехта іншы, іх спецыяльна прывезлі для таго, каб гэта рабіць». Я вяртаюсь да таго, што я як даследчык, ну і маючы вельмі шмат кантактаў з былымі дысідэнтамі, ну, хто збіваў людзей у турмах Штазі? Гэта былі немцы. Немцы Немцы. збівалі немцаў, і абсалютна ім гэта не перашкаджала. Як бы ў любым грамадстве ёсць працэнт садыстаў. Гэтых садыстаў можна спецыяльна знайсці і даць ім вельмі цікавыя пасады, дзе яны могуць творча рэалізавацца. Яшчэ садыстаў можна выхаваць. Выхаваць, абсалютна. Таму як бы чаму людзі ў гэта не вераць? А як бы ёсць глобальныя праблемы Беларусі, такія як Чарнобыль, так, але як бы калі мы не можам нічога зрабіць, мы просто ад гэтай праблемы абстрагуемся, мы просто пра яе забываем. Бо калі ты не маеш на штосьці ўплыва, калі ты не можаш нейкі працэс спыніць, табе лягчэй, тваім мазгам просто лягчэй ад гэтага абстрагавацца і сказаць: гэтага Гэтага не было. Гэтага не было, гэтага працэса няма. Гэта нармальная Раз я яго псіхалогія. не бачу, значит, яго няма. Так, ну а штодня вы гэтыя катаванні не бачыце, вы іх бачыце толькі тады, калі вы патрапілі там у ізалятар. Дарэчы, была вельмі цікавая гісторыя: я як кандыдат у прэзідэнты сустракаўся в розных раёнах з начальнікамі міліцыі. Памятаю, недалёка ад Маладзечні, в адным з раёнаў, як бы я запытваюсь начальніка міліцыі: «А як у вас тут з катаваннямі?» І ён мне гаворыць: «О, Алесь, табе трэба ехаць следчыя ізалятары, нам уже давно гэта забаранілі». Ай-яй-яй. Ён настолькі, ну, шчыра кажа: «Не, табе трэба в следчы ізалятар, у нас Тут ты не уже знойдзеш уже гэтага. няма, да. Гэтых цікавостак у нас Так, няма. Так. Ай, слухайте, слухайте. Значная частка актыўных, палітычна актыўных праеўрапейскіх беларусаў з'ехала за мяжу. Яны не ў Беларусі. Адны кажуць, што гэта аслабляе шансы на перамены унутры краіны. Хтосьці кажа, што менавіта ў эміграцыі захоўваюцца людзі, тыя самыя людзі і вось тая самая кампетэнцыя для будучай Беларусі. Вось які погляд бліжэй? Я думаю, што мы не выбіраем, хто колькі людзей з'ехала, і трэба абсалютна адэкватна ставіцца да таго, што сітуацыя ёсць, якая ёсць. Вот просто тыя, хто з'ехалі, яны з'ехалі. Ці могуць яны рабіць вельмі карысныя? Могуць, вы робіце, ёсць эфір, ёсць, яго глядзяць у Беларусі, я ўвесь час ведаю, атрымліваю сігналы, што Белсат глядзяць, Белсат з'яўляецца важнай часткай жыцця, у тым ліку для беларускіх чыноўнікаў. Беларускія гісторыкі, беларускія навукоўцы могуць рабіць даследаванні, выдаваць свае кніжкі, свае манаграфіі і так далей. Таму як бы можна вельмі шмат чаго рабіць, знаходзячыся ў эміграцыі. А што датычыць таго, што гэта паслабляе Беларусь у Беларусі, я ўпэўнены, што электаральна у плане выбараў пасля 2020 года нічога змяніць немагчыма. В Менску удзельнічалі ў пратэстах, ну, я не ведаю, 70%, 80% актыўных, актыўных увогуле жыхароў. Так ці інакш, калі мы возьмем вулічныя пратэсты, дзе людзі пастаялі з бела-чырвона-белымі сцягамі хаця б у сябе в мікрараёне, ну, то ўдзельнічалі практычна ўсе. Ці можна такі электаральны Скажем, такую падтрымку змяніць ад'ездам там 50 або 100 тысяч чалавек. Я не маю статыстыкі, не ўпэўнены ў гэтым, але калі ў Менску удзельнічала, скажем, удзельнічала больш за палову жыхароў Менска, а вялікі Менск з прыгарадамі — гэта каля 2 мільёнаў чалавек, так, ну то што можа змяніць ад'езд там 50 тысяч чалавек? Вельмі мала чаго можа змяніць. Плюс да гэтага ў Беларусі цалкам іншая сітуацыя, бо сёння в кожнай так званай вялікай сям'і ёсць хтосьці за мяжой. А самая лепшая інфармацыя — гэта якая? Гэта інфармацыя пра тое, як жывуць людзі у звычайным бытавым сэнсе. І калі беларусы з Польшчы скардзяцца ў Беларусі: «Ведаеце, у нас мінімальная зарплата такая маленькая, я зарабляю увогуле мінімалку, гэта мінімалка троху больш тысячи даляраў там». І як бы беларусы чуюць, што мінімалка троху больш тысячи даляраў, як бы яны ведаюць, колькі за гэта можна купіць, колькі людзі могуць сабе дазволіць. Ну ці не гэта з'яўляецца лепшай рэкламай? В нейкім сэнсе, калі была сацыялістычная Германская Дэмакратычная Рэспубліка і была Федэратыўная Рэспубліка Нямеччыны, дзе у кожнага ГДРаўца хтосьці з сяброў там ці знаёмых, ці сваякоў быў Федэратыўнай Рэспубліцы Нямеччына, яны ведалі, які эканамічны ўзровень, як это жыве. Калі просто прыйшоў момант X, практычна 100% жыхароў Усходняй Нямеччыны хацелі аб'яднацца з гэтай Заходняй Нямеччынай і хацелі жыць па тым узроўні жыцця, у якім жылі там. Прыгожа, прыгожа. Таму як бы для Беларусі тое самае: калі прыйдзе момант, все скажуць: «Мы хочам жыць так, як в Еўрасаюзе». Для нас Еўрасаюз з'яўляецца важным прыкладам. 2046 год, праз 20 гадоў. Якой вы бачыце Беларусь? Я думаю, што Беларусь будзе не проста незалежная, Беларусь будзе краінай з нармальнай прававой сістэмай, дзе будзе гарантаваныя правы ўласнасці, дзе правы чалавека будуць чымсьці вельмі, вельмі, вельмі важным, дзе беларуская мова будзе шырока і нармальна гучаць і, скажам, больш і скажу, можа быць, непрыемныя рэчы, але побач з намі Расея, якая пачне гарэць, такія скажем, паходы Вагнера на Москву могуць в нейкі момант стаць увогуле, в стужцы навінаў будуць нават не трапляць на першую. І гэта, адпаведна, значыць, што ў Беларусі таксама будзе магчымасць вырашыць дэмаграфічныя праблемы. Гэта значыць, з Расеі прыедзе вельмі, вельмі шмат бежанцаў, ад Беларусі будзе залежаць, каго Беларусь будзе прымаць, каго не будзе прымаць. Карацей, Беларусь будзе нармальнай еўрапейскай краінай, часткай еўрапейскай цывілізацыі на ўсходзе і будзе такой мадэллю для расійскіх рэгіёнаў, ці, спадзяюся, да таго, што ад Расіі застанецца, ці будуць, скажем так, асобныя краіны, будзе мадэллю славянскай дзяржавы і што можна зрабіць, калі ў цябе з мазгамі все ў парадку, калі ты нармальна збудаваў грамадзянскую супольнасць і нармальна збудаваў, я кажу троху юрыдычнай мовай, збудаваў інстытуты, інстытуцыі, якія нармальна працуюць і дазваляюць людзям Давайте зараз возьмем гэта назву для сённяшняга эфіру. Беларусы чакаюць бежанцаў з Расіі. Ну, не зараз, давайте праз 20 гадоў, і там мы будзем яшчэ абіраць, якія людзі. Не думаю, што яны чакаюць. Я думаю, што да іх будзе якраз стаўленне, на вялікі жаль, як сёння в Польше да украінцаў. Будуць казаць: «О, панаехала тут», як бы такія Але гэта праблемы. ўжо Добра. пытанне праз 20 гадоў. Дзякуй Нагадаем, у вялікі. нас в гасцях Дзякуй. быў юрыст, адвакат Чэшскай палаты адвакатаў Алесь Міхалевіч. А нас ужо чакае.